Альжбета Кеда. Салодкая водичка. Апавяданне. Пацерка 8. Ці чула ты пра тое, што была я тут замужам? Як жа, каб такая даходная Лена ды не ведала. Падслухоўвала на печы седзячы, з-за фіранкі выглядваючы, якія бабуля Волька з сястрою сваёю Мікалаіхаю сакрэтнічалі. То неаднойчы і пра Анютку Мікалаішыну згадвалі. Замуж я ў кайшоўку па вялікім каханні пайшла. І ён мяне кахаў. І чалавек быў добры. І свякроўка неблагою была. Хочаш спытаць, чаму ўцякла? А ведаеш, колькі грошай мела? Таксама ж ніхто ніколі не ведаў. 36 капеечак. Толькі 36 капеечак у хусцінцы завязаных мела. Як я з такімі грашамі ды ў такую дарогу выбралася? Цяпер і сама дзіўлюся. Не магла ж я ў іх грошы ўзяць, украсці. Хоць там і мае былі. Я ж на работу хадзіла, зарабляла. Грошы ўсе ў свякроўкі былі. То ж і ехала да Мурманска ажно 2 тыдняў. Прасіла ў людзей хоць якую работу, каб на білет зарабіць. Колькі давалі, за столькі білет купляла. Усё бліжэй пад'язджала, а тады выходзіла і зноў прасіла. То чаму ўцякла? Нікому нічога не сказаўшы. Бо так мне страшна стала, так мне гадка стала, што не стрывала. Кахаў ён мяне. Мусіць, кахаў, як умеў. Ляжам у ложак, цалуе, тады грудзі мае гладзіць, а тады сціскае з усяе сілы. Мне баліць? Ды трываю.